Сябры, вітаю ўсіх. Зараз мы з Ігарком знаходзімся ў вёсцы Гайна, гэта Лагойскі раён. Пагрузілі ровары ў машыну, прыехалі сюды, вось ужо гатовы выязджаць. Дзеля чаго мы сюды прыехалі? Праз нядзелю я буду удзельнічаць у веламарафоне, паеду на 40 кіламетраў. Тут ёсць цікавы маршрут, мясцовасць пагорыстая, будзе ехаць вельмі цікава. Вось. І зараз проста хочацца пазнаёміцца з гэтым маршрутам, каб потым было лягчэй яго праязджаць. З ровару нават не здымалі байкпакінг, паедзем так. Сёння ў нас будзе тэмп такі спакойны, мы не будзем спрабаваць ехаць у тэмпе спаборніцтваў, а проста будзем ехаць павольна. Такія справы, сябры. Ну што, наперад, пагналі! Гляньте, тут у вёсцы Гайна ёсць вось такое мястэчка цікавае, вось велапаркоўка такая сур'ёзная. І вось там інсталяцыя, маленькі млыночак драўляны і фігуркі драўляныя розных казачных персонажаў. Мядзведзі. Привет, дружище бобер. А вось тут крынічка. Крынічка, можна набрать водички, гляньте. Кружка на таком тросе. Ну, вось тут все звестки про эту крынічку, про водицу. Вон там рыбак. Трэба ехать маршрут вылучать, а не разглядать эту всю прыгажосць. Рельеф цудоўны, не дае сумаваць, да яшчэ вясна, птушкі пяюць, неверагодна. Нормальная такая гравеечка, там напереде подъемчик. Фух. Такі пад'ём, я аж запыхаўся, а у Ігарок паўзе ў гору. Нормальны такі пачатак. Просто паслухаць спевы птушак. Цудоўнае надвор'е. Так, Ігарок? Так. Але гэта пакуль што. Там з гадзіны дня перадаюць дождь, таму нам трэба паспець вярнуцца, але мне штосьці падказвае, што все-таки дождь нас зацепіць. Вот. Але пакуль атрымліваем асалоду ад цудоўнага надвор'я. Ветру няма, птушкі пяюць, цішыня, прыгажосць. Пагналі! Александр, что вы там робили? Ой, кветочки фотографовал. Прикольно получилось? Спадаюся, что Отрымалось. Отрымалось.
Так, у нас був асфальт, була гравійка, а зараз у нас бетонка. Так, а зараз у нас вот така лясна стежка. Там, гляжу, спуск хутка буде. І, магчыма, буде болото. Я думаю, без його сьогодні, як звичайно, не обійдеться. Так що нас чекають пригоди. Ух! Да, Ігорок. Сапраўды так. Так, ось і невеличкі завали. Криху підтягаємо ровер зараз. Пригоди почалися. Як вам такі завали? Невеличкі, але прийдеться криху потягати ровер. Добре, коли довгі ноги, можна переступити. Ось так ось. Я не ведаю, можно и так, коли это безручно. Вы что-то сгубили, сударь. Сябры, гляньте, тут такая заболоченная мясцовасць. А хто постараўся? Бобры, гляньте, построили плотину побач вось з таким вялікім дубом. Выглядае гэта все вельмі круто. Я ніколі не бачу такую масштабную плотину бобровую. Вышыня, мабыць, ну, метра полтора. Вось гэта вось галя, якога яны назбіралі і загарадзілі воду. Каб вы сабе уяўлялі, 1,5 метра дзесьці вышыня. Каб была магчымасць, я падышоў бы бліжэй, але не хочется лезці туды. Вот так. А мы едем в тым напрамку. І тут вось шмат заваленых таких вось поваленных дрэў. Ну, бобры постараліся. Поехали, будзе цікава, казалі яны. Поехали, говорили они. Будет интересно. Атрымаеш задавальненне ад гэтай пакатушкі. Задовольнение, что задовольнение. У кусты. Якія тут ароматы, які духмяны водар квітнеючых дрэў. Гуслиное гнездо на водонапорцы. Холодно тебе, буслик. Сидеть там наверху ветром обдувая. Укатил Саша. И я за ним. Ігорок викручує на горку. Давай. Надвор'е пакуль больш-менш добрае. Крыху мацнейшы ветер стаў. По тэмпературы зусім комфортна, 8 градусаў.
але гэтыя 8 градусаў добра адчуваецца, не холодна, вельмі комфортна ехаць. Вось. І спадзяёмся, што до дождю мы успеем вернуться до автомобиля и погрузиться. Накатистый грунток. Притопил. А ось і дождик почався, накрапывая уже по крыху. Невеличкое озеро, месцы для рыбаков. Мабуть, тут платная рыбалка. Ну а нам уже засталося зусім крыху. Километра 3 мы будем на месцы. Ну вось мы і на месцы, уже приехали у Гайна. Починається дощ, і ми зараз хутенько будемо збирати ровери, знімати коли і грузити в автомобіль. Загрузили ровери, будемо відправлятися додому. Ну а зараз ви побачите сам день спаборніцтваў. Вось і настала 27 красавіка. Выдалася цудоўнае надвор'е, плюс 15, сонейка, але накануне прайшлі дажджы, з-за гэтага дарогі, сцежкі добра размыла, было шмат гразі, але гэта дабавіла крыху экшена і экстрыма. На жаль, экшн-камеры у мяне няма, таму я зняў некалькі ўрыўкаў на камеру смартфона. Здымаць відэа падчас спаборніцтваў на смартфон, самі разумееце, вельмі нязручна. Сегодня будет традиционно для жук-треила, для многих других дисциплин, которые организовывает Михаил Сидорук, лотерея. Призы будут хорошие, крутые. Атрымаў нумар удзельніка, стыкеры і ўжо быў цалкам гатовы да старту. 2, 1, погнали! А вось гэта старт на дыстанцыю 80 кіламетраў. Будьте аккуратны, ребятки, мы ждем всех в полном составе на финише. Получите удовольствие, расслабьте от природы, хорошей погоды и от людей. Ну а вось гэта ўжо старт на дыстанцыю 40 кіламетраў. Я стартаваў амаль у самым канцы калоны. Старт атрымаўся такі доўгі і зацягнуты. Было 236 удзельнікаў. Таму гэтак доўга ўсе распаўзаліся, пакуль можна было нармальна ехаць і набраць нейкую хуткасць.
Гэта было цудоўна. Может, еще один? Гэта было неверагодна. Мяне перапаўняюць эмоцыі, вельмі крутая траса, надвор'е цудоўнае. Складана падабраць словы, столькі ўражанняў. Апошнія пару кіламетраў былі вельмі складаныя, крутыя пад'ёмы, спускі, гразь, мокрая трава, і можна было лёгка куды-небудзь палецець. Але я больш-менш неяк стараўся трымаць скорасць, каб заставацца на калёсах. Таму я думаю, гэта не апошняе мае спаборніцтва. Мне спадабалася, і я планую удзельнічаць і ў другіх мерапрыемствах. Дзякуй арганізатарам, дзякуй усім, хто сёння прымаў удзел у спаборніцтвах. Было вельмі крута. Вось такая прыгажосць. На фініш атрымліваць узнагароды. Давайте. Ну, я бы не сказала про его рост английский. Ну, зато все обратили внимание. А куда? Расскажи свои А впечатления. на ваш погляд, куди лівій? Вот сюда вот куда-нибудь. Давайте. Аккуратно, это мне чистый стул. Участки на течение семеркой в лесу после 21-го километра там Круто, дякую. Очередь на мойку. Награждение нам, возможно, расскажет, с какой дистанции мы будем начинать. Что, друзья, это наши абсолютные чемпионы в дистанции 24 километра. Давайте поаплодируем. Организована мойка, и мы завезли в Беларусь маков. Обещаем, что уже на марафоне на Либуке мы сделаем прямо что-то интересное для того, чтобы были и щетки, и моющие средства, и все после дистанции приезжали прямо домой уже чистыми. И начинаем награждать. Калі вы таксама хочаце прыняць удзел у такіх спаборніцтвах, заходзьце на сайт arf.by і глядзіце афішу мерапрыемстваў. Итак, сябры, сёння быў цудоўны дзень. Я ўпершыню удзельнічаў у веласпаборніцтве Гайна 26. Я праехаў 40 кіламетраў. Удзельнічала 326 чалавек у гэтым заездзе. На фініш прыйшло 321. Я прыйшоў 66-м. І лічу, гэта добры вынік. Так як я першы раз удзельнічаў у якіх-либо спаборніцтвах, то гэта вельмі цудоўна, на мой погляд. Увогуле, мне вельмі спадабалася, як сама траса, цікавы рэльеф, рознае пакрыццё, шмат людзей, такая движуха, вось, вельмі шмат уражанняў. Таксама хочу падзякаваць ARF-BY за прадастаўленую магчымасць прыняць удзел у гэтым цудоўным спаборніцтве, атрымаць прыемныя ўражанні. Дзякуй усім удзельнікам. Было все вельмі круто. А вам, сябры, дзякуй за прагляд. Пішыце ваши водгукі. Усім пока і до новых сустрэч.